Ашмунтас Маріус, вучань 10 класа Трапской сярэдняй школы Ір'юўскага района. Аркадь Куляшоў над братской могилой. Ёсць под старою русою русская вёска Лажыны. Там, нібы ў Беларусі, і вербы растуць, і рабіны. Там жаўцеюць прыгожыя краскі за вёскай у лузе. Там ржавеюць варожыя каскі, нібы ў Беларусі. Там магіла ёсць братская ў лузе за вёскай Лажыны. Там хлопцы беларускія чэсна галовы злажылі. Мы без слёз іх хаваем, памятаем пра свой абавязак. Нашы слёзы саромяцца мужных вінтовак і касак. Мы не плачам, хоць знаем, не проста салдацкія косці. Засыпаем мы жвірам халодным, а большае штосьці. Засыпаем мы твары з вачамі і вуснамі тымі, на якіх пацалункі дзяцей і жанок не астылі. Жвірам сыплем на рукі, якія дзяцей тых насілі. Жвірам сыплем на ногі, якія паўсвету схадзілі. Ногі просяцца ўстаць, яны стомы ў дарозе не чулі. Ды увагналі ў магілу іх сілу варожыя кулі. Рукі хочуць яшчэ прытуліць да грудзей сваіх сірат. Ды з варожыя ласкі паганы дол цесны ім вырыт. Хоць прымае іх гэта зямля, як сыноў сваіх шчыра, але просяць іх вочы хоць жменьку палескага жвіра. Толькі дзе яго ўзяць? Як яны Беларусь пакідалі, у дарогу з сабою мяшэчкаў з зямлёю не бралі. Што ім жменька зямлі то? Ты уся ім патрэбна радзіма, а ў дарожным мяшочку умясціць себе ўсю немагчыма. Паспрабую дарогу забраць, тыя пожні, палі, крыніцы, тыя пушчы, што могуць хіба толькі ў сэрцу умясціцца. Беларусь моя родная, як жа рвуся яшчэ раз пеша ўсю цябе змераць. Увесь і чабор твой, і верас. Сэрца просіць шляхоў, што цяжкім маім ботам пад сілу. Наглытацца хачу туманоў твайго ветру і пылу. Наглытацца хачу за сябе і за тых, што не ўстануць з нябыту. Вочы просяць нябёсаў тваіх, ім твайго не хапае блакіту. Мы сяброў засыпаем зямлёй, ленінградцы, татары, узбекі. Мы клянёмся варожай крывёй напаіць беларускія рэкі. Мы салют аддаём, памятаючы свой абавязак, і не плачам, бо слёзы суровых саромяцца касак.